Прывітанне, сябры! Сёння незвычайна горача, я прапаную панізіць градус і выпіць легендарны беларускі напой. Лідскі цёмны квас. Паслухайце, як гэта гучыць. Музычны інструмент душы. Цяпер сакральны момант. О, гэта гук маіх самых смелых жаданняў. Пакуль сумеры п'юць кола без цукру, я абіраю сапраўдныя эмоцыі. Густ як гісторыя. Крыху хлеба, крыху сонца. Вось ён смак Беларусі. Стаўце лайк, калі вы таксама ведаеце, што лідскі квас – гэта святы напой.